Купалье, или, как его часто называют, День Ивана Купала, празднуется в Беларуси в ночь с 6 на 7 июля. Празднуют не только в нашей стране Беларуси. Этот праздник известен у многих славянских народов. Он приурочен ко дню летнего солнцестояния, когда природа находится в наивысшем рассвете. Характерной особенностью купальской ночи считается явление волшебства и чудес. Наши предки полагали, что в это время можно разговаривать с растениями и животными, а на водоемах встретить русалок и других мифологических персонажей. В этот день принято соединяться с природой, благодарить ее за все хорошее, просить послать благодать и богатый урожай в предстоящую жатву. Спуск венков на воду и прыжки через огонь – ничто иное, как дань уважения воде, солнцу и земле. Считалось, что в день Ивана Купалы просыпается множество нечисти и злых духов, которые могут навредить людям. Купалье – праздник, овеянный легендами. К примеру, нашедший волшебный цветок папоротника мог, как полагали, разговаривать с животными и растениями. Из-за особенной значимости и целебных свойств растений в этот день старались собрать множество трав, которыми после освящения в церкви лечились на протяжении всего года. Гуляние на Купалье всегда было грандиозным, в нем участвовали все жители. День Ивана Купала и до сих пор считается одним из самых любимых среди белорусов праздников, и его с удовольствием отмечают и по сей день. Але насамрэч варта яшчэ сказаць, што, канешне, не толькі маладым дзяўчатам хочацца ведаць будучыню. Не толькі маладыя дзяўчаты маюць пэўныя свае жаданні. Таму усе, хто ўжо адшукаў сваё шчасце, ўжо знайшоў сваё каханне, можна таксама загадаць нейкае самае заветнае жаданне. Таму што купальне – гэта час чароўны. Гэта час, калі здзяйсняюцца абавязкова ўсе цуды. І калі вы маеце гэтае жаданне, няхай зараз гэты вяночак па гэтай рэчцы сула вам гэтае жаданне абавязкова прынясе. А ведаеце сакрэт, каб усе жаданні здзяйсняліся, што трэба рабіць? Трэба абавязкова верыць, што гэтыя жаданні здзейсняцца, што цуды яны існуюць, сябры, бо калі ў іх не верыць, іх, на жаль, зусім не будзе. Зараз я, спадарыня Купалка, зраблю гэта першай. Адпраўлю свой вяночак, у мяне яшчэ пярсцёнку няма, трэба даведацца, адкуль будзе гэты цудоўны кавалер. А пасля, па майму прыкладу, усе жадаючыя таксама могуць пусціць гэты вяночак па вадзе. Можна заплюшчыць вочкі, падумаць пра самае-самае светлае. І няхай гэта самае светлае абавязкова здзейсніцца! Сябры, зараз вы таксама можаце пусціць свае вяночкі. А калі раптам ёсць тут яшчэ і маладыя хлопцы, якія ўжо даўно зразумелі, што гэта яго дзяўчына, то хлопцы тады станавіліся на другім беразе, вылаўлівалі вянок сваёй дзяўчыны і казалі: «Вось я, твой суджаны, вось я яго злавіў. Значыць, знак нам такі добры быць з табою разам». Таму, калі хлопцы ёсць такое жаданне, лавіце гэтыя вяночкі, глядзіце, дзе вянок менавіта вашай прыгажуні. Я сейчас всех выберу. Это ж колькі жаданняў, колькі зараз цудаў будзе здзяйсняцца.
А яшчэ, дарэчы, лічылася, калі вяночак раптам не паплыў, то можа і не трэба спяшацца да замужжа. Можа, мы яшчэ з вами, дзяўчаты, ляцім наперад бацькі ў пекла? Можа, толькі наступным годам нам трэба пра гэта задумацца? Таму, дзяўчаты, глядзіце, нешта ў гэтым годзе нам з вами на вяселлі не гуляць. Слава плывуць нашыя вяночкі. Давайте передадим привітання нашим гостям на дракары. Все гучно крикнем «Гей!» А їх не чуваць, яны якія не гучныя. Давайте ще раз їм покричим. «Гей!» Не, яны там спять. Ну что, сябры, все жадания загадали. Гэтае жаданне абавязкова здзейсніцца. А зараз, каб нам з вами трошечки зловіў. Гэта ж не знак. Просто. У суле здзяйсняюцца цуды і знаходзіцца каханне. Ведаеце гэта, сябры.